Што твой айцец у стане, нягледзячы на несправядлівасці і крыўды, рэалізоўваць свае збаўленныя планы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. За нас цярпеў Пана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя другая. Вера ў дачыненні да абавязкаў. Молімся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Дрэва крыжа з'яўляецца знакам усяго таго, што прыйшлося табе несці ад Назарэта. Гэта знак абавязкаў, якія ўсклаў на твае плечы тут, на зямлі, любячы Айцец. Пане Езу, здараецца, што мы бунтуем супраць нашых абавязкаў. Яны занадта цяжкія, іх занадта шмат. Тады ёсць спакуса адмовіцца ад іх і ўцячы. Няважна куды, каб толькі далей ад таго, што патрабуе ад нас абавязак. Навучы нас, Пане, вачыма веры бачыць сэнс нашых штодзённых абавязкаў, асабліва тады, калі мы вельмі змучаныя імі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў над намі. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя трэцяя. Вера ў хвіліну паражэння. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ёсць моманты, калі ўсё ў чалавека выпадае з рук, разбіваецца, рассыпаецца, а сам ён ні на што не мае сіл. Тады з'яўляецца спакуса адступлення. Нішто не мае сэнсу. Як жа цяжка ў такі момант знайсці сэнс жыцця, працы. Пане, які паўстаў з першага ўпадку, Навучы нас перажываць хвіліны падзення, зламання так, каб мы паўсталі, верачы Табе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Слава Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. За нас цярпеў пад ранам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя чацвёртая. Даверыцца Богу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Балеснае спатканне маці і сына. Сын разумеў сэнс свайго цярпення. Маці, хоць і не разумела, але верыла, што гэта шлях для перамогі. Гэтаму даверу яна вучылася на працягу ўсяго жыцця. Чакала меч гора, які праб'е яе сэрца. Цяпер ведала, які ён востры і як глыбока раніць яго удар. Маці Балесная, вядзі нас па шляху нашага даверу да Бога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. За нас цярпеў пад ранам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя пятая. Вера ў каштоўнасць дабра. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Прымусілі яго прыняць удзел у збаўчым чыне адкрыцця брамы веры для свету. Учыніў гэта пад націскам, і, нягледзячы на гэта, яго добры ўчынак прынёс плён. Яго сыны Аляксандр і Руф увайшлі ў свет веры. Той, хто самааддана робіць дабро, нават з прымусу, атрымае яго плён. Сапраўднае дабро заўсёды прыносіць свой плён. Святы Сымоне, разам са сваімі святымі сынамі выпрасі для нас ласку веры ў тое, што заўсёды варта быць добрымі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя шостая. Супрацоўніцтва з ласкай. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. У яе не было шмат часу, каб задумацца. Гэта было імгненне. Апынулася блізка, убачыла скожаны твар Збавіцеля, падышла і ацерла яго аблічча. Пане Езу, кожны, хто хоча ступіць на шлях удасканалення веры, павінен карыстацца з дзейснай ласкі. Вераніка зрабіла гэта выдатна. Выкарыстала унікальны момант, магчымасць зрабіць добры ўчынак. Праз хвіліну было б ужо позна. Яе праца заняла некалькі дзесяткаў секунд, а плён гэтай працы будзе доўжыцца вечна. Так адбываецца з кожным учынкам, калі чалавек супрацоўнічае з ласкай. Святая Вераніка, навучы нас выкарыстоўваць усе магчымасці, каб рабіць дабро. Навучы нас супрацоўнічаць з дзейснай ласкай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя сёмая. Перадолець роспач. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Расчараванне. Адна з небяспечных спакусаў на шляху веры. Б'е па чалавеку, калі да мэты яшчэ далёка. Намаганні падарожжа вялікія, а ягоных плёнаў яшчэ не відаць. Тады ўзнікае пытанне, ці варта ісці далей? А можа, ніколі не дайду. Пане, Ты сказаў, хто вытрывае да канца, будзе збаўлены. А цяпер паказваеш нам, што значыць трываць да канца. Стомлены, змучаны, ты ўздымаешся, каб ісці далей. Пане, навучы нас пераадольваць усе спакусы роспачы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя восьмая. Значэнне напаміну. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, нагадваеш плачучым жанчынам. А ці выкарыстоўваюць яны гэты напамін? Ці варта ўвогуле нагадваць? Ты хацеў, каб і яны ўвайшлі на шлях веры. А ці твой напамін дапамог ім зрабіць гэты крок? Мы не ведаем, Пане, ці трапілі твае словы ў іх сэрцы. Але на гэтай стацыі мы хочам навучыцца прымаць твае напаміны, калі мы робім памылкі і калі нам не хапае адвагі. Просім цябе, Пане, не адступай ніколі ад скіраваных да нас напамінаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад рана. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя дзявятая. Адносна спакусы сумнення. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Адным з самых сур'ёзных грахоў з'яўляецца сумнеў, які часта ператвараецца ў грэх адчаю. Тады чалавек адразаецца ад Бога. Сумнеў прыходзіць, калі чалавек сутыкаецца з праблемамі, якія, здаецца, перарастаюць ягоныя сілы, і не верыць у дапамогу Бога. Сумнеў прыходзіць, калі чалавек забывае, што Ты, Пане, нас вядзеш. Ты выбіраеш шлях і дапамагаеш у пераадоленні цяжкасцяў і ўсялякіх перашкод на гэтым шляху. Пане Езу, выратуй нас ад сумневу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты зміласэрны Адама. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 10. Паклёп як выпрабаванне веры. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Паклёп гэта знішчэнне добрага імені. Пане, людзі зрываюць з Табе вопратку, але Твой Айцец і гэта выкарыстоўвае, каб узбагаціць свет. У нашым жыцці таксама бываюць цяжкія хвіліны, звязаныя з паклёпам. Каб пераможна праз іх прайсці, трэба моцна ухапіцца за Тваю руку. Тады 10-я стацыя нашага жыцця узбагаціць нашае сэрца, а праз нас і іншых. Пане Езу, які стаіш аголены перад натоўпам, правядзі нас праз цяжкія хвіліны паклёпу і ўчыні, каб мы своечасова ўмелі давярацца Табе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў Адама. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 11. Вера перад абліччам цярпення. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Цярпенне заўсёды. нашай веры. Дзякуем Табе, Пане, за прыклад цярпення. Ніколі б не паверылі, што Ты разумееш нас у хвіліны нашага цярпення, калі б не цвікі, якія прабілі Твае рукі і ногі. Разам з Табой нам лягчэй пераносіць цярпенне. Ты іх асвяціў, учыніў, што хвіліны цярпення могуць стаць вельмі каштоўнымі для ўзмацнення нашай веры. Будзь з намі, Пане, у моманце нашага цярпення. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Святая Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад раны. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 12. Смерць як акт даверу Богу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ойча, у рукі Твае аддаю дух мой. Твая смерць, Пане, становіцца актам даверу Айцу. Усё нашае жыццё павінна быць беспераспынным удасканальваннем веры, каб у апошні момант мы змаглі зрабіць той рашучы крок даверу Айцу. Гэта ўваход у невядомую нам таямніцу. Вера гаворыць, што ў той таямніцы чакае нас любячы Айцец з распасцёртымі рукамі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад раны. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 13. Вера перад абліччам таямніцы смерці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. крыжам і, трымаючы на руках нямоглае цела сына, удасканальвала сваю веру. Кожная сустрэча са смерцю блізкіх можа і павінна удасканальваць нашу веру. Толькі вера можа бачыць у смерці пачатак новага жыцця. Маці Балесная, навучы нас выкарыстоўваць балючае расстанне з блізкімі для ўмацавання нашага даверу да Бога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. За нас цярпеў Авраам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 14. Вера ва ўваскрасенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане, Твая магіла з'яўляецца надзеяй для свету. Менавіта на гэтай пустой магіле, якая сведчыць аб уваскрасенні, Касцёл будуе ўсю сваю веру. Навучы нас, Пане, пастаянна ўдасканальваць веру ў Тваё ўваскрасенне, бо ў яго ўваходзіць і нашае ўваскрасенне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў пад ранам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпеў пад ранам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпеў пад ранам. Езу Хрысце, змілуйся над намі. За ўдзел у Крыжовым шляху суд дае нам магчымасць атрымаць адпуст. Варункам з'яўляецца чысці нашых сэрцаў. Малітва інтэнцыі Айца Святога і гасцевой камуніі. Таму зараз запрашаю да супольнай малітвы інтэнцыі Святога Айца. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Wolno удзельнічаць у сакраменце Эўхарыстыі, станем праўдзе перад Богам і перапросім Яго за ўсе нашы грахі і правіны.